А вось так ёсць. Здароў, Змітро. Всё, сябры, всё, звук пайшоў, не ведаю. Бачыце, кажу, што карцінка, кажуць, мне пішуць, карцінка адстой, но можа, у маёй хібары тоўстыя сцены. Вось. Таму гэта так. Бо хацеў на вуліцы, за маёй спиной Оскар, лучший репортер, прислали с Америки, с Лос-Анджелеса, людзі з Бярозы, з якімі меў кантакт даўным-давно. Ну і сёння так, вы мне не написали, что там со звуком. Звук я ўжо, мусіць, уключыў. Дайце, калі ласачка, мне кантактик адваротны, бо самае галоўнае, каб быў звук, звук ёсць. Окей. Фу, ну что, сябры, я папярэджваў вас, поставлю так, чтобы было видно ў кадры. І вы і самі ведаеце, што я больш вядомы як журналіст, не палітык. Размаўляць прыгожа не ўмею, мне лепей заўсёды напісаць сцэнар і потым яго на запись рабіць прыгожа, а так вось эксперыментаваць словамі я, на жаль, не вельмі моцны. Але ўсё ж такі хочацца мне обсудить, абмеркаваць апошнія падзеі. І апошняя падзея, вы самі ведаеце, якая: Трамп прызнаў Александра Лукашенко прэзідэнтам. Ён яго так назваў, і гэта сведчыць аб тым, што нашы, і я у тым ліку, дэмсілы вельмі хреново справились со сваёй працай, таму што заўсёды дэмсілы казалі: наш самы моцны накірунак — это міжнародная повестка, мы ездим в Америку, Ковалевский ездит в Америку, Хомич ездит в Америку, все мы ездим в Америку и наводим мосты. Ну, а насамрэч атрымалася, што што? Чаму так здарылася? Ну, я думаю, што у першую чаргу таксама, ну, не ў последнюю, не ў апошнюю, то, што беларускія, ну, нібыта незалежныя СМІ заўсёды прызнаюць легітымнасць Александра Лукашенко і заўсёды гэта пацверджваюць. Перапошваюць яго павестку, называюць міністра МЗС міністрам, посцяць новасці пра Джылі, пра Велком или там А1. Ну і то бок усячаскі паказваюць, што, ну, у нас ёсць легітымная ўлада. І як так это, вынік перамоў Пуціна і Трампа на Алясцы могуць быць вызвалены 1300 палітвязняў, што, канешне, не можа асабіста мяне не радаваць. Меня гэта радуе. Меня не радуе тое, што спадарыня Зазулінская, міністрка па сацыяльнай палітыкі, кажа, што, ну, складана, складана. Сродкаў можа не хапіць. Ну, шчыра кажучы, я-то не здзіўлены, бо я как бы ў курсе павесткі, да? То бок на фестывалі, на мову, на адраджэнне, на ЛГБТ сродкі знаходзяцца, а на палітвязняў можа не хапіць. Вось. І это не гледзячы на тое, што, ну, дадам, што на медыа заўсёды хапае. На медыа, на прыкормленых блогераў хапае грошаў, а на палітвязняў не. І гэта вельмі для мяне крыўдна. Як такое ўвогуле магло зрабіцца? Пытаюся ў вас. Пішыце, калі ласка, ў каментарах. Вось. Таксама пішыце, калі ласка, пытанні, калі вам не складана, пішыце мне ў Телеграм. У меня как бы адкрыты Телеграм. І я прям з Телеграма буду іх глядзець і на іх адказваць. Ну, вось. І какое пытанне, вось мне там пішуць, вот, кажуць людзі, і бачу у інтэрнэце, што Трамп здрадзіў беларусам, Трамп здрадзіў дэмсілам. Ну, это, ну, насамрэч, цікавае гэтае пытанне. Як ён здрадзіў? Тое, што ён, дамаўляючыся з Пуцінам, типа так, по ходу дел вырашае праблему нашых палітвязняў, каб яны выйшлі з цюрмы, каб яны там не памерлі. Гэтым ён здрадзіў. А можа быць, сябры, Боже, прости меня, можа, нам здрадзіла Ціхановская Светлана Георгиевна? М? То бок робіць усе возможные фестывалі, мерапрыемствы. Вось все, все, давай, давай, давай. А як трэба вось людзям, так давайте салідарнымі быць. Давайте будзем ім збіраць грошы зноў. Ну. А чаму б самім у Святлане Георгіевне і атачэнню не паказаць прыклад салідарнасці? Ну, напрыклад, адмовіцца ад сваіх камандзіровачных, ну, хаця б на апошняе мерапрыемства, ад гатэлей. І гэтыя грошы, ну, нейкім чынам пералічыць, пусціць там на нейкі рахунак палітвязням, которых, ну, мы уже ожидаем, я так разумею, так? Вось, вельмі мяне таксама турбуюць, когда Светлана Георгиевна, Валер Мацкевич, Франак Вечорка выписывали себе командировочные на гатэлі, на ўсё гэта. Яны ўвогуле думалі пра палізняволеных і ўвогуле, когда яны пра іх думалі увесь гэты час? Цяжка мне гэта себе ўявіць, і тут вы, о, накидываете мне каментары. Сябры, спачатачку я пройдусь по сваёй павестцы, добра, потому что і потым будзем там, калі атрымаецца. Так, ну, схематоз, схематоз, конечно. Так, тут прошу вас быть ветлівымі, не абзывацца адно на аднаго, мы ж цывілізаваныя людзі. Вось, яшчэ мяне таксама цікавіць, я ж там быў на гэтай канферэнцыі, колькі вообще она каштавала. Вось колькі яна каштавала, колькі на гэта было выдадзена. Напрыклад, на тую ж трансляцыю, і не адну, транслявала не только там сайт Светланы Тихановской, Маланка, колькі грошаў мадэратарам, гэтым аператарам. Што яшчэ прыкольна, заўсёды ну, вельмі часта прарываўся гук на трансляцыях. Колькі атрымалі нашы любімыя журналісты Белсата, там Алесь Залеўскі, Зміцер Міцкевіч, жонка Дудзінскага. Потом это вось прыгожая дзяўчына Матусава ці як, вось яны ж там хадзілі. Хаця, можа быць, яны і не за грошы былі. Можа быць, яны там адправілі там свае ганарары. Ну, шчыра кажучы, не думаю, но всякое можа быць, таму не буду там зарання на іх такім чынам нагаварваць, можа, яны. Потому что я, вось як я думаў, да, чтоб, калі б, напрыклад, мы былі б салідарнымі, я бы мог бы прыехаць на гэтую канферэнцыю і правесці просто яе бесплатно. Я ж вядомы у мінулым вядучы. Ну, я так как бы жартую, не жартую, але тым не менш. Не хотите вядучага, я мог бы стрым правесці бесплатно. А гэтыя грошы, якія былі выдзелены на гэта мерапрыемства, скінуць у нейкі там загашнічак для палітзняволеных, для іх сямей. А то как-то вообще у меня такое пытанне ўзнікае: а каму яны ўвогуле патрэбны, гэтыя палітзняволеныя? Зараз, калі, напрыклад, вот уявіце себе такую карціну: прыязджаю сюда на аўтобусах, на 100 аўтобусах 1300 чалавек, і што будуць з імі рабіць дэмсіла? Там же прыедзе там і вядомыя, і невядомыя, да? Як гэта все будзе выглядаць? Каму ўвогуле яны патрэбны? Вот я шчыра вам скажу, я думаю, што нікаму. Я думаю, што, на думку, ну, это маё меркаванне, нашых дэмсілаў, месца палітзняволеных у турме, каб яны там сядзелі. Вось, а пад іх прасілі грошы, што надо дапамагці, рэжым гасит нас, гасит, надо дапамагаць. Всех сажают у турмах. Вось. Ну і я вось падумаў, да, наконт Трампа, што ён бачыць, што ў нас адбываецца, як нашы дземсілы, на што яны марнатравяць грошы. Я думаю, што ён просто вырашыў также мімаходам вызваліць людзей з няволі, ну, выратаваць іх ад кагосьці, мабыць, і ад смерці. Вось. І нам трэба, ну, прынамсі я, што магу прызнаць, што мы зрабілі за 5 год. Тое, што спадар Трамп, Боже, храни Америку, ратуе нашых палітзняволеных, таму што дэмсілы за 5 год нічога ў гэтай змаглі. Толькі прасілі грошы, а калі ў іх прасілі, ну, палітзняволеных, а калі ў іх прасілі справаздачу, такія вось таварышы, як я, яны іх Не слухали, казалі, что мы перад донаторами должны нести справаздачу. Сябры, вельмі рад, что вы со мной у наўпроставым эфіры, 79 чалавек, ну, вельмі файна. Нагадаю вам, что я маю тэлеграм-канал, можа, ён не вельмі вялікі, конечно, но я думаю, что там ёсць цікавыя рэчы, там, дзе не, дзе, якіх увогуле нідзе няма, да, і таму я вас заклікаю: подписывайтесь, калі ласка, і калі вам не цяжка, распаўсюджвайце гэтую трансляцыю, каб яе увидела як мага больш людзей, таму что я также могу заявіць, як і канал «Не беглы», як і, дарэчы, Светлана Тихановская со своими паплечнікамі, что я разговариваю без страха, без цензуры и кажу тое, что думаю, и вырашаю, хачу вырашыць і знайсці адказы на пытанне. Сябры, хачу вам задаць пытанне. Як вы лічыце, якая вось зараз, у дадзены момант, у той хвілі можа быць падтрымка Святланы Ціхановскай, офіса і дэмсілаў? Это такое першая палова пытання. І як вы лічыце, ці аказваюць яны рэальны ўплыў на беларускую павестку, чы толькі займаюцца сваімі справамі, фестывалямі і адраджэннем, прайдамі? Ось. І калі можаце, таксама напішыце, я без всякого кпения, без всяких подколок, што, по-вашаму, яны зрабілі за гэтыя 5 год станоўчага. Таму што я шчыра кажу, сябры, вы ж не, некоторые думают, что я такі, ну, недобрый чалавек такой, ну, типа выскочки, что я хочу зрабіць себе контент и легко крытыкаваць, типа ты сам что-то зрабіў. Вот як любяць казаць: «А слухайте, а что я павінен рабіць?» Я на себе не браў абавязкі, я себе не представляю таким, ну, типа, что я вось представляю беларусаў. Так что, калі ласка, пишите ў каментарах. Так, і окей. І зараз я бы хотел, так, я пытаюсь трансляваць ваши вопросы. Зараз зайду на канал Telegram, погляжу, что вы мне пишете, сябры, телеграма свайго. Оп. Сябры, сори, я, короче, один все делаю, ну, сами понимаете, в плане оп-оп-оп-оп-оп, сам себе играю, сам себе знаходжу. Так, на. Так. Ага, а я ж не сказал, куды писать мне в Телеграм. Может, вы в личку пишете? Может быть, под ту эфирку. Что-то, бачыце, таксама не продумал я. Ладно, окей. Давайте тады почитаю ваши пытаннички, которые вы мне тут написали. Надо бороться и против демсил. Ну, я не хочу змагацца супраць дэмсіл. Мне гэта, ну, самі разумееце. Я сам дэмсіла, я сам хочу, я хочу домой, разумееце. Я хочу домой, для мяне гэта істотна. Мне тут, у адрозненні там ад некаторых, можа, іншых людзей, няма чаго рабіць. І мне тут вельмі незручна, неўтульна. Вось. І гэта чужая краіна, дзе мяне ніхто не чакаў. Ты поедешь в Америку? Я бы з задавальненнем бы поехал, але не поеду, таму что вельмі складаная, короче, вельмі складана, то бок надо, чтобы у меня тут было какое-то майно, праца, чтобы американцы не подумали, что я хочу там податься на беженство, і насамрэч гэта вельмі цяжка. Вось, а я б з задавальненнем бы з'ездзіў, бо мяне запрашаюць там, і я б там пабыў бы хаця бы там, ну, паразмаўляў бы па-ангельску, па-іспанску в этом, в Лас-Вегасе там: «Abuela, abuela, buenos días, amigos». Так. Вот мне, смотрю вас сейчас, помогу с вопросами. Ну, помогайте, да, давайте, помогайте, помогайте. Так, я тебе скажу больше. Все интервью на Кардио, ОУ и прочих каналах платные. Всем спикерам и приглашенным платят. Так, это я немножко не в курсе. Так, Егоров. Если далее будут называть Светлану. Да, в принципе, какая разница, как ее будут называть? Вы лучше напишите, какую она падтрымку по вашаму меркаванню мае, таму што, ну, гэта важны момант. Мы зараз. О, ничего себе! О, значит, Татьяна, вы написали мне вельмі вялікія пытанні. И то, что вы пишете, что вы хотели б, каб я их осветлил у КС, ну, гэта, ну, просто мне зараз нават их і цяжка прачытаць. Но они цікавыя. У прынцыпе, давайте я тогда один зачитаю. Какой? Напишите первый, второй или третий, какой вы считаете самым важным. И тогда я его зачитаю. Потому что, да, вы такие фундаментально подошли, и если. Я просто зараз не могу их агораць так хуценька, потому что шмат, як Юлій Цезар, раблю шмат задач. Мне вот пишут: «Сергей, нам патрэбна зразумець хутка, хутка». Да, так, ё, так я гэта зразумеў, гэта я зразумеў. Я уже шукаю варыянты крэмацыі. Я уже зразумеў. Таму што ляжаць у чужой землі я не вельмі хачу. Так, вітаю, шановны, паставіў падабайку, падзяліўся, дзякуй, заступнік. Так, сябры, ну давайте зараз перайдзем да канферэнцыі. Таму што тое, што там здарылася са мной, то бок хтосьці хоча гэта как бы разумець, хтосьці не, але адбылася страшная рэч. То бок, блин, ну мне как-то не хочется на себе так накидывать нейкіх пантоў, але што было, то было. Дэлегата Каардынацыйнай рады, блогера, народны рэпарцёр, які адседзеў за свае рэпартажы, за тое, што прадстаўляў, заступаўся за людзей, які адседзеў у турме 3 гады, які мае ад офіса Ціхановскай узнагароду за незломленасць, у мінулым годзе мне яе далі. Вось яго не пусцілі ў залю. Яго не пусцілі ў залю. І што вось мы будавалі і што мы збудавалі, то бок, разумееце. Строили дэмакрацыю, мы за гласность, мы за ўсё, мы за ўсё, што ў дэмакрацыі ёсць. Вось, і тут не пускаюць чалавека, які всяго-навсяго задае простае пытанне. Я нагадаю вам, што было разрэкламавана ў загалоўках канферэнцыі. Можете открыть ленту, сверим часы, да? Галоўная падзея года — канферэнцыя, да, «Новая Беларусь». Канферэнцыя стане пляцоўкай для адкрытага дыялогу аб набалеўшым. Канферэнцыя стане месцам прыняцця рашэнняў. Абмяркуем, чаго мы дасягнулі. Услых зададзім нязручныя пытанні. І слоган: «Без страха, цэнзуры і фальшы». Ну, а што атрымалася ў выніку, я глядзеў гэтую павестку, глядзеў 2 дні, нешта пераглядваў і прыйшоў да высновы, што, ну, то, што вось я бачыў, гэта звычайнае мерапрыемства, камплементарнае ў стылі рэжыма, які праз зламанне якога я і многія з вас апынуліся у эміграцыі, а эміграцыя — гэта цяжкая рэч. Ось. І мне, ну, увогуле не цікава, хто якую будуюць Беларусь новую, потому что я так разумею, што у людзей, якія выжываюць у эміграцыі, і ў дэмсілаў, у іх зусім розныя новыя Беларусі, зусім розныя. Вось. І то, што я там бачу, як перад донарамі адно аднаго аблізвалі, паказвалі, што якія мы тут усе заадно. І ўсе гэтыя людзі, ну, вы мяне прабачце, меня гэта турбуе, можа, я не маю рацыі, але гэтыя людзі не то што не толькі сябе, ну, ніяк не паказалі у пратэстах 20-го года, а ўвогуле ў палітыцы ніяк не паказалі. То бок просто нейкія, ну, невядомыя людзі гэта ладзяць і праводзяць гэтую канферэнцыю, гэтыя людзі, ну, рулят там, да? Вось. Они таксама, я не думаў, калі сядзеў у турме, пра тое, што менавіта гэтыя людзі, ноунеймы, заклікалі, з'ехаўшы ў Літву і ў Польшу, заклікалі беларусаў выходзіць пад малаткі. Выходзіць под малаткі, садиться ў турмы, атрымоўваць штрафы. То есть они, ну, такой вот узровень адказнасці. Я, ведаеце, я там не хочу там на себя перацягваць, але калі, напрыклад, мы змагаліся за акумулятарны завод, я ніколі не заклікаў людзей, калі я сам не ішоў. Потому что я ведаў, что если я кагосьці кудысьці заву, я там павінен быць першым. І гэта насамрэч вялікі паказчык. Ну, і характарызуе людзей, определяет, так, як кажуць. Вот. И все, там они: «Дзякуй, Павел». Ну, такая атмосфера, ну, заўсёды, мне так, все одно одного там абдымаюць, целуют, там, про нешта там гавараць. Ну, а что по факту, я не пачуў то, что мяне вельмі хвалявала, не ўздымаўся вопрос ні па Мельнікавай, гэта было табу, ні па Байхелпу, ні па Байсолу, ось, то бок, ні па Гаюну. Ну, то бок тое, што вас і мяне турбуюць, пра тое, аб чым ідуць размовы ў Фейсбуке, ну, они про это ўвогуле не размаўляюць. Размаўляюць, вось как у нас усё чоценька, на узнагароды. Ось. Вы ведаеце, мне вось задавалі пытанне, просто подвожу, яно такое не вельмі карэктнае, спрашивал нейкі чалавек, блин, прабачце, што не перапісаў ваше імя, а да, павінны ли адказваць ты, ну, напрыклад, той же Матолька, да, или тыя, хто там, ну, рабілі злівы. Я лічу, што зараз вось менавіта ў гэтай сітуацыі, ну, гэта ж не яны, ну, сажалі там, да, то бок, да, они там паспасобствовали, але ў гэтай сітуацыі трэба выработаць алгарытм, як дапамагчы тым, хто праз іх сел. Вось гэта. А села там значна больш, чым сказаў спадар Дабравольскі. Не парачка чалавек, а вельмі шмат людзей пацярпела, і ідуць там следства. Вот. Так, тут ж пишут мне, окей. Вось. І глядзіце, значит, Вечорка узгадаў Гаюн как удалы проект. Ну, вы понимаете, ну как можно так сказать? А еще у одного чальца Каардынацыйнай рады Павла, Павла, блин, на букву М фамилия, Павел, прабач, он это, ваяр, связан неяк с полком Калиновского, у яго пытаются, якія былі провалы? А ён кажа: «А ніякіх провалаў не было». То бок, ну, это не провалы. Провалов нет, у нас усё добра, і я кажу, вось гэта нагадвае такую святочную лукашэнкаўскую атмасферу. Тырын-ты-тын-тын-тын, тыры-ты-тын-ты-тын. Вот что, а что можем? Что можем? Так, сейчас. Так. Сейчас, сябры. Немножечко я тут почитаю. Вот. І вось гэтыя людзі, якія кажуць пра справядлівасць, каб узаемавыручку, насамрэч яны вось ладзяць такія мерапрыемства, ездзяць па свету, фоткаюцца, паказваюць, як ўсё добра, што жизнь хороша. Пішуць, вось, напрыклад, Каардынацыйная рада: «Мы уходзім на вакацыі». На вакацыі уходзяць на 3 тыдні. То бок на Новы год яны не працавалі, там тоже 3 тыдні, зараз на вакацыі. Ось. А ў палітзняволеных вакацыі ёсць, канікулы? Ну, вот просто такі запыт мой. Ёсць у них канікула, что вы там ездите? Вам бы показать фоточки с вакацый палітзняволеных, их столовую, спаленку, як яны на промачку ідуць, каб вы зразумелі немножечко. Ось, куды уходзяць грошы захадных партнераў, которые направляются на мэтава направляются на палітзняволеных і іх сем'і. Таксама нічога такога не чуў пра на павесцы, там казала толькі Зазулінская, трэба стварыць фонд, які будзе дапамагаць інвалідам, пенсіянерам і тым людзям, якія, апынуўшыся тут за мяжой, не могуць працаваць. Ну, то бок, вось прайшло 5 лет, ну, я так зразумеў, іх раней не было. Зараз яны з'явіліся, і трэба нейкі фонд арганізаваць, каб ім дапамагаць. Вось. Пра тое, Што яны зрабілі за гэтыя 5 год, я ўвогуле нічога не зразумеў. Нічога. Сказал этот Валер Мицкевич, что кому-то в Литве пенсионеру дали пенсию. Это типа станоўчы знак. Ну так что, гэта на сістэме, что камусьці там дали у Літве пенсію? Так. Так, сябры, чытаю. Вось, вынікі, так. І что бы я хотел ўвогуле у іх запытацца, калі б я там быў. У меня было такое пытанне, потому что я ж яшчэ папярэдне прысутнічаў на гэтай на справаздаче по АПК. Тоже цалкам камплементарная обстановка, поцелуйчики, здоров, здоров, там туды-сюды. Вот, какой план у іх вось пасля таго, как, ну, тогда яшчэ не назваў, калі я хацеў запытацца, Трамп Лукашенко прэзідэнтам, яшчэ ягоную сабаку там не карміў, які план на ближайший год? Што яны гатовы памяняць у павесцы, каб атрымаць іншыя, ну, пажадана станоўчыя рэзультаты, вынікі? Вот. Было ли гэта тое, што было абяцана перад канферэнцыяй і на яе агучана? Ну. І агульны сэнс гэтага мерапрыемства, ну вось наколькі ось агульна я так беру: не гаварыце праўду, мы ўсе кажам камплементарна, мы працуем, перамагаем. Вось Валер Мацкевич, той чалавек, які непасрэдна прымал удзел у маём бане на гэтую канферэнцыю, ён кажа: мы за дыскусію. Карацей, ўсё для донараў, да? То бок прыходзьце все, мы абмяркоўваем вострыя пытанні, ўсё для донараў, вось дыскусія, все. Вось, а я вось на дыскусію не трапіў. І я хачу, сябры, ну, прабачце мяне, можа, нехта ўжо чуў, я зараз так, ну, более так супакоіўся і хачу гэтую сітуацыю яшчэ раз прагаварыць, сутнасць таго, што адбылося са мной. Я зарэгіўся на канферэнцыі тры разы. Тры разы. Першы раз, як толькі з'явілася форма, адразу на другі, там, трэці, пяты дзень, неістотна, вельмі хутка, як дэлегат КР. Адказу не атрымаў і за тыдзень, адказу не было, і за тыдзень я зноў зарэгіўся і як дэлегат каардынацыйнай рады, і як блогер. І перад самай канферэнцыяй я атрымаў адказ, сэнс якога быў, што вы типа далучайцеся да трансляцыі, мы аддаем перавагу, цытую, прадстаўнікам і прадстаўніцам грамадскіх, палітычных і міжнародных арганізацый і ініцыятыў. Ну, вы прыкідваеце, то бок дэлегат КР гэта, ну, типа, под гэтыя параметры не попадае, так? Вось, я падумаў, што аргкамітэт вырашыў, што я туды не паеду. Але памятаеце, как у Высоцкага есть песня: «Уж если я что решил, я выпью то обязательно», да? Вот, я поехал, вот, і мне далі даверанасць две асобы, якіх зарэгістравалі. Одна асоба зарэгістравалася ўвогуле за пару дней. Это Вадим Якушык с Амерыкі, абсолютно. А другая — гэта Виктор Лосик. Вадим Якушык абсолютно ніякі не актывіст, актыўна памагае беларусам, ціхонька, сціпла по донатам там кідае грошыкі. І Виктор Лосик, з якім я сидел у турме. Написали мне доверенности, вот, ну и я, значит, пошел с доверенностью. Так. Так. Пры рэгістрацыі мне паведамілі, што мяне не прапускаюць, таму што я не маю рэгістрацыю. Ну, я кажу: ну ладно, окей, калі у вас там няма месцаў, там ці што, ёсць даверанасць, маю два месцы, як мінімум. Вось. Ну, чалавек кажа: ну, я не вырашаю, пайшоў размаўляць з арганізатарамі і вяртаецца з новай версіяй, што меня не пускаюць праз тое, што я нібыта на мінулай канферэнцыі беларусаў свету парушаў правіла бяспецы. Вось. І мне цікава, чаму тады мне так не было адказана ў адказе пісьмовым, который мне прыйшоў. І гэта абвінавачванне, яно цалкам ну, не вартае нічога, таму што на сайце Ціхановскай у аб'яве на гэтае мерапрыемства «Беларусы свету» пазначана: «Мерапрыемства публічнае, будзе весціся фота і відэаздымка». Ну, тут как бы больш как бы, ну, нечага абмяркоўваць, таму што на канферэнцыі «Новая Беларусь» было тое ж самае. Вось, і ўжо калі я стрыміў, калі я быў на вуліцы, хадзіў там, як ты, пес пабіты, да, ко мне подошла віцэ-спікерка Ліза Пракопчык і сказала, зараз я вам зацытую, чтобы быць дакладным, што мяне не пушчае на канферэнцыю кіраўніцтва універсітэта. Яны і рэгістрироваліся, а мяне не зарэгістрировали. А па якой прычыне, яна не ведае. І вось гэта такое самае дзіўнае, это наколькі недальнавідны, нестратэгічны адказ яна мне прынесла, а ей же кто-то гэта сказал, потому что Ліза Пракопчык, яна да гэтага, ну, наўрад ці мае дачыненне, да. Ось, то бок палякі мяне прыюцілі здесь, дапамаглі, далі мне статус уцекача, і яны типа бачаць во мне нейкую бяспеку універсітэта, ну, такое сабе, да. Вось, і тут мне прысылаў пытанне спадар Загорскі, Грынкевич і партнёры, што адказалі ўласнікі будынку. Ну, па-першае, я яшчэ не адправіў запыт, але падрыхтаваў. Все, у меня там тут эти были свята. Вот. А зараз я думаю, пасля таго, как Красуліна дала афіцыйны адказ, ну, что это было праз мерапрыемства «Беларусы свету», что я там нешта там парушаў, то, можа, і не варта, не мае сэнсу, но у прынцыпе хотелось бы просто, чтобы показать, наколькі вось тыя людзі, якія ў іх арендавалі залу, арганізатары, наколькі яны, ну, мягко кажучы, ну, не ў сябе там ці какие-то недарэкі там, не баракі, ну, не ведаю, таму что, ну, гэта насамрэч, ну, смешна. Ось. І што адказалі ў БАЖ? То, што я пісаў у БАЖ, ну, я вам скажу, што ўвогуле мне ні Красуліна ўжо, ні БАЖ не адказваюць. То бок, можа, там тэрміны яшчэ не прайшлі, но яны как бы, як і лукашысты, не адказваюць. Хто, сейчас я перейду в Телеграм, сябры, хто за тыдзень выказаў вам асабістыя спачуванні і крытыку сходкі псевдодэмакратаў? Ну, мне, я вам скажу, я не буду каментаваць тых, кого вы назвали псевдодэмакраты. Мне написали вельмі шмат у лічку людзей, написали, что гэта дно, что гэта ганьба, позор. Ну і чтоб ты, типа, сярога, ты, ну, ты сапраўдны, типа, крутяк, народны рэпарцёр, нічога не баішся, і навошта ты это робіш, мы там это. Ну, ведаеце, сябра, я вам скажу шчыра. Вось калі б вы там да мяне падашлі, ну, гэта было б значна круцей. Ну, я разумею, Варшава — вялікі горад. Вот. Поляки, конечно, это самая крутая версия была, то, это вообще там анекдотичная. Вот. А Светлана Тихановская, тоже вам нагадаю, тоже такая, любіць паюмарыць. Написала, что яна запросила ўсіх апанентаў, но апаненты просто, ну, адмовіліся прыйсці. Вось. Но я ведаю, чытал на Фейсбуке ж яшчэ чалавек 10, каму адказалі. Вось. Ну, канешне, яшчэ, сябры, яшчэ был момант, не ведаю фаміліі, у каардынацыйнай радзе есть такі мужчына по імені Ян. Ён хацеў зрабіць нешта накшталт разбіральніцтва, да? То бок мяне, значит, запрасілі на паседжанне рады, каб гэту сітуацыю высветліць. І глядзіце, як было. Ну, это просто класіка, класіка. Яны, карацей, нешта абмяркоўваюць, абмяркоўваюць. Я думаю, ну, значит, калі будут абмяркоўваць, ну, павінны ж мне слова даць, так? Не. Ну, не даюць мне слова. А потом выходит Мамаева, спадарыня, и начинает чесать про сайт. Про сайт Координационной рады. Про то, я такой думаю, а так сайта вообще в повестке нет. Ну, короче, вы ведаеце, ну вот мне шчыра, я, вось, я не разумею, ну, навошта меня туды паклікалі. Но самое галоўнае, я так і не даведаўся, хто прозвішча таго чалавека, яго няма. Понимаете, то бок, ну, я вам скажу, что даже у лукашыстаў так не было. Па-першае, меня лукашысты, я паглядзеў свой канал, там, где у меня трансляции, и с Малкина я на конференции пишу вместе с этими, с БТшниками, все хожу там. И по аккумуляторному заводу там весь бомонд берестейский. У Рогачука, Рогачук, заўсёды Рогачук запрашал меня с Кабановым на эти імпрэзы. «Прыходзьце, блогеры, здымайце», разумееце? І калі яны рабілі адказы, то яны пісалі, хто ставілі прозвішча. То бок, а тут вообще типа ніхто, ніхто, понимаете? І гэта таксама вызывае вельмі шмат пытанняў у мяне. Ну, не то что пытанняў, ну, мне просто, ведаеце, мне как-то так шкада, что это такое, то, что, блин, как вам правильно объяснить, я не хочу никого хейтить, ну, такое нешта недарэчнае, не смешное, не смешное, ну, такое настолько не настоящее, настолько безотказное, безответственное в смысле, что, ну, просто на гэта больно глядзець. Спадабаўся мне, калі вы бачылі, дэмарш Лізы Пракопчык. Яна вельмі справядліва заўважыла, што студэнты, любой чалавек у Беларусі вырашае значна больш, чым Светлана Тихановская, а 10 студэнтаў всё, чым всё гэты сход. Ну и Кнырович там тоже там нормально сказал, вместе они там ушли из зала. Паглядзіце гэты момант. Ось, прикольны. Ну, что там яшчэ было? Что там яшчэ было, што мяне вельмі ўразіла, просто што калі б гэта был мужчына, мне было прасцей казаць. Ну, Мартынова, прычым яна такая асоба, ну, цікавая, скажем так, як наймней, да? Ось, выхваціла ў гэтай Лізы мікрафон у першы раз і там начала нешта казаць. Ну, это так выглядае, что типа ей сказали, типа, останови ее. Но Кнырович продолжил. И Кнырович, пры ўсіх маіх з ним стасунках таких непростых, ён як добра пажартаваў: «Можа, хто хоча заместа мяне пагаварыць?», намякае на Мартынова. Но Мартынова вельмі добра, ну, смешна у плане зрабіла справаздачу сваёй групы. Ну, блин, это называется как бы подлезать, ну, по жесткому там, да, ну, сорян, как она там: «А вот мы сделали то, белорусам помогли». Но самое прикольное, что она, да, сказала, что а Павел Латушка, ён увойдзе ў гісторыю. То бок она уже ему так залезала, да, что просто капец. Ён зрабіў такі мерч, что Лукашенко там просто, ну, обкакается. Короче, ну, блин, ну, я просто думаю, ну как вот, ну как такое может быть? Как такое вообще может быть, и что она ўвогуле тут робіць? А яна уже там для Украины, для стасункаў наших братэрскіх краін уже свой план перавыканала. Если шчыра, я ўвогуле здзіўляюся, чаму і украінцы дагэтуль адтуль не папёрлі. Вось. Вось. Ну, і карацей, вось так. І што там яшчэ было цікавага, на што я звярнул увагу? Ну, не ведаю, цікава гэта ці не, но вы бачылі, там был такой канфлікт паміж Жыгарем і Иваном Кравцовым, что Жигарь сказал: «Я тебе куплю билет, ты поедешь там домой», там типа начали мериться, кто какой там змагар. Вот, но это-то ладно, я про это бы не сказал, просто хочу адзначыць, что и вот и Жигарь, и там и астатнія товарищи, да, они, когда им человек не падабаецца, вот типа я, они на Фейсбуке блокуют, блокируют. То есть, ну, калі ты не совпадаешь с ним по меркаванню, тебя просто блокуют, и все, как, типа, мы тебя заблокавалі, значит, табе няма. Вось. Вот это так, блин. И этот Миколай, кстати, Николай Масловский, он выпустил там какой-то пост, а у меня аж два аккаунта на Фейсбуке, и на другом аккаунте я его прочитал. Вось, там, что я там, типа, за невзлинские деньги, грошы там, типа, існую. Ну, разумееце, як чалавек не вельмі уважлівы і, ну, безответственно, да, он просто не ведае і не глядзіць, не глядзеў фільм, который я зарабіў про Невзлина, про Радину, ну, и как бы не в курсе как бы дел, и вот пишет всякую фигню. Но калі я адказваў яму на пост, я ўзгадаў, як Сергей Ціхановскі выйшаў з памяшкання разам з Кабанавым, яны прайшлі так вось далёка ад мяне, і Ціхановскі крычаў мне: «Стыдно, стыдно», два разы. Я думаю, что стыдно? Чаму ты не падышоў? І вы ведаеце, я вось хачу яго запрасіць сябе ў госці, каб ён пажыў у мяне тут, там, дзе я жыву. Я зараз знаходжуся ў сваім памяшканні, у сваім жытле. Вось, может быть, ён как-то, ну, знойдзе, дзе гэты невзлінскія грошы. Паглядзіць, як жыве блогер, які не ўзяў іхнія ганебныя гранты, якія мне прапанавалі, 2500 на месяц. І просто як жыве сумленны чалавек. Я себя лічу сумленным чалавекам і заўсёды лічыў, можа, гэта я перабольшваю, но так ёсць. Я себе за гэта паважаю вельмі. І калі Сяргей Ціханоўскі ну, захоча, прыязджай, Сярожка, я табе пакажу, як я жыву. Да, ты, можа, там і грошы невзліновскія знойдзеш. І, можа, ты зразумееш, што жыццё тых, хто атачае твою жонку, і частка з которых людзей пабудавала ўжо дамы, купіла кватэры на сродкі грантавыя у Вільні, у Варшаве. А есть другие люди, простые. Так я яшчэ ў добрай сітуацыі, Сярожык. Я могу платить, там я хожу на працу. А есть люди, которые бомжовали, которые пенсионеры, которые не могут зарабіць себе на жыццё. Ты разумееш? Ты такой Беларусі ты не бачыў. Давай с тобой стрым разам зробім. Ты з тэлефонам, я, і будзем, як памятаеш, як у мінулым, а? Давай, прыедзь, я тебе все покажу, все расскажу. Ну, я ж, ты ж ведаеш, я ж ніколі не падманваю, а только ментов иногда. Вось, сябры, ну што яшчэ? Зараз перайдзем да пытання. Я просто ўжо закончу с этой канферэнцыяй. Там просто быў, значыць, такі выпадак цікавы. Я ж вам уже казаў, што меня ўзнагародзілі медалём, і ў гэты раз узнагарода знайшла героя, начальніка, старшыню там геральдычнай рады, які был фігурантам расследавання БРЦ, які любіць катаць Франыка вячорку на сваёй Тэсле. Вось, ну, хороший чалавек. Ось, ён даў Святлане Юрыевне медаль, якую сам зрабіў. Яна яго ўзнагародзіла. Ну, карацей, ну, картинка вообще огонь, вы разумееце, ну, просто огонь. А потым там, і карацей, і ўзнагароджвалі дзеячоў культуры, там, з Купалаўскага тэатра, Гарбуза, я там памятаю, там, я, короче, за культуру. Я такой, вот, когда вот узнагароджвалі арбуза, Гарбуза, я чамусьці, он купалавец, я чамусьці адразу згадаў, што калі праходзіць нейкае галасаванне важнае для Павла Латушкі, а ён же знаходзіць гранты для іх, для спектакляў, і они так жух, прибегли там все, бам-бам-бам-бам, поголосовали за, все, все четко. Ну, вот я про гэта подумал. Вось, потым было прызначэнне на должность Алисы Рыженковой, это Рыжиченко, przepraszam. Короче, у меня просто как бы сразу лиса Алиса рисуется, да, там кот Базилио. Вось. Глянул там, яна с 2017 года, ну да, у нее есть там магистратуры, Вена, в Беларуси не жила, вось, працавала в «Страна для жизни», працавала в «Абба». Хотите узнать про Аббу, зайдите на «Народный репортер». Кабанов про Аббу наснимал передач. Представление сложится вельмі хутка. Но што вось я, калі ў яе запытаўся на каардынацыйнай радзе, чы павінны справаздачыцца значится, тыя, хто бярэ гранты, перад людзьмі, когда гранты идут на беларускую справу, она сказала: перад донорами. То бок у них вообще они даже ничего нового придумать не могут, ну, как-то завуалировать. Просто такой тупой отказ. Ну, доноры дали, перед ними как бы и отказ держать. Вось, сябры. І падводзячы, дзякуй, што вы со мной, 150 чалавек, і, блин, да вообще. Вось, зараз я пачытаю чат, но просто падведзем вынік. Смотрите, што атрымалася. Ціхановская і атачэнне Франыка. Ну, Ціхановская, Франык, все яны, людзі, якія нічым не выдзяляліся ніколі ні ў пратэстах, нідзе, яны уже 5 год. 5 год яны сядзяць на крынічных потоках, так? І што за гэтыя 5 год здарылася по факту? Што вот я думаю пра сябе? Калі я не прав, пишите в каментарах. Калі прав, таксама пишите. Глядзіце. Што я бачу? Я бачу, што, ну вот, я по сябе буду, окей? Ну, мы ж все успрымаем свет праз сябе. Я сидел у турме 3 гады. Гэта мало, дзякуй Богу. Это мало. Многім значна горай. І я маю здесь, у чужым краі, значна менш, чым тыя, хто просто пераседзеў на диване, а то і яе бацькі. Вы разумееце, што Яны праводзяць такую палітыку, что люди, которые выходили за эту свету, на пратэсты, траплялі под кулі, которых забівалі, яны тут хужэй адчуваюць сябе, чым тыя, хто былі на дыванах. А тым візачкі ёсць, дзеткі тут вучацца, все добра ў іх. І яны ездзяць туды-сюды, а я, маці, не магу картошку паехаць пасадзіць. А ў іх все чётко. Ну, і так я думаю, ну что, я неправду кажу? Я, а вы, что вы? Ну, то бок им четко. Гэты этот с тюрьмы с Бобруйской, чувак в Германии живет. Почему? Да потому что Света и Вичо, этот Франик, все, не визы всем белорусам, всем. Учитесь тут все, мы для всех белорусов робім. А палітзняволеныя, іх сем'і, а кому яны патрэбна? Ім нічога. І, ну, прабачце, может, я как бы по такому, по-простому, я ж не политик, прабачце, просто подвел вот под такую штуку. Калі я прав, ну, напишите, калі ласка, напишите, калі ласка, згодны вы со мной ці не, потому что вынікі насамрэч такія. І знаете, что я б сказал бы гэтым людям, 1300 чалавек? Подумайте, ці ехаць сюды. Тут не сахар. Калі вы не вельмі там для режима не понятно, что там тыя, хто такія типа бобры, ой, бобры, зубры, прабачце, тым да. А хто простыя людзі, подумайте, подумайте. Родина — гэта родина. Тут мы никому не патрэбны. Никому. Ось. Но мы все равно працуем, как бы, змагаемся как бы з режимом. Ну, так, ну что, давайте по чатику, сябры. Дзякую вам, что вы со мной. Подписывайтесь, калі ласка, на телеграм-канал. О, 166 человек, вельмі прыемна. Так, давайте почитаю. Почитаю чат. Вы мне много накидали. Просто, знаете, я ж как бы рыхтаваўся до эфира, так? Рыхтаваўся, каб, ну, потому что я боюсь, ну, блин, экспериментировать. Бо я калі экспериментирую, бываю, туплю. А так я падрыхтаваўся, базу выдал, которую я хотел сказать, да? А калі я вось чытаў, стаял ваши каментары под гэтым, под канферэнцыяй, я, видели, как я ціраўся? У меня уже голова слабая, так. Чьим проектом стала Тихановская Европа, литовцев или Лукашенко? Я не ведаю на гэтае. Вы ведаеце, я просто звярнул увагу, что яны ўсе кажуць, что я типа агент КДБ. И знаете, что смешно? Типа я отсидел у турме, ну, пускай я, может человек переобуться, а Павел Латушко, который 25 год служил с Лукашенкой, и он типа меня обвиновашивает, что я КДБист. Ну, мне вот это смешно. Так. Ты поедешь в Америку, так уже сказал, так, я тебе скажу больше. Все. Ага, угу. Яны боятся палітычных. Добрый день. Далее будут называть так. Вельмі спадзяюся, што ў хуткім часе. Да, ну людей вызваляць, безумоўна. Я думаю, да, если сейчас все адбудзецца, я думаю, там у іх ёсць двойны ход у іх ёсць, што нават даже если Путін нешта не зробіць, таго, што хоча ад яго Трамп, то Лукашенко это не будзе абыходзіць, і он палітзняволеных выпусціць. От белорусов нет никакой падтрымкі. Иллюзию падтрымкі создают подконтрольные СМИ-блогеры. Но я скажу, что вам уже мало. Ну да, вот тут мне пишут, что. А как говорят? Блин, что-то у меня. Ой-ой-ой-ой, ребята, у меня пропало все, ничего себе. А что мне сделать? А, вот. А вот мне пишут, что, да, это любимый вопрос, а что вы сами сделали? Вы покажите пример, да? Ну, а как, ну, как я покажу пример? Я вам скажу, что у меня даже нет времени видосы делать. Я вот сейчас делаю, проанонсирую видео про Кныровича, ну, то, что я тогда вам говорил, чтобы поставить точку там в нашем, там, в наших отношениях. Сорян, ничего не подумайте. И то у меня нету времени, потому что я должен, ну, я хожу на работу все время, понимаете? И в этом как бы есть и цель. Люди, вы работаете, а мы тут будем делать, заниматься своими делами, там, пилить, брать, ездить, за вас все решать. Так, Сергей, нам патрэбна зразумець. Да, это мы не вернемся. Так, вітаю. Так, здравствуйте, уважаемые так называемые кабинеты, все эти силы буквально собираются, ничего, возможностей у них много. Да, финансы есть, финансы у них есть. Но, вы знаете, вот то, что сейчас им сокращается финансирование, я видел, как подходила жена Дудинского, или это к этому, к начальнику БАЖа Горецкому, у него был очень грустный вид. То ли потому, что он опять в какой-то истории с дикпиками завяз, непонятно, да. Но он говорит, да, они финансируют. И Ну, чтобы вы понимали, что нет, нет журналистики никакой, никакой журналистики в Беларуси нет, а может, ее нет и в мире, потому что как только журналисты перестают задавать неудобные политикам вопросы, все, журналистики нет. И у нас нет журналистики. Какой-то там этот уже пошел Свердлов, Тамаров какой-то там, стриминг, блогинг, тоже какие-то гранты, шманты, и там тоже будут эти все Шапоровы, Беспаловы, эти наши Нивки, ну, короче, да. Так, нет, Сергей, они себя показали, но не как люди, которые работают, которые работают. Ну да, понятно. Так вот, слушайте, так вот этот вопрос, как бы он такой очень-очень, как бы сложно, а что делать? Вот, например, предлагает Сергей Коршун, типа написать, значит, так, он предлагает написать в организации, которые дают гранты, это можно узнать, чтобы люди подписались, и тогда, чтобы сделали проверку в отношении демсил, их растрат, там, целевое, нецелевое. Блин, я так подумал, что столько опять какие-то будут сливы, да. Вот как мне сказали, типа, ты был небезпекой, вот я не сказал, сорян, очень важный момент. Мне говорят, что я был небезпекой на каком-то мероприятии. Я думаю, вы вообще, что вы мне говорите? Вы Перамогу слили, вы слили BuyHelp, там посливали людей, которые гроши передавали, слили Гаюн, вы сделали ЧКБ, и вы говорите, что блогер Петрухин там кого-то снял. Да на этой конференции, если у тебя есть очки, где камера, если можно всех снимать вообще. То есть вообще никакой проблемы нет, чтобы тихонько там кого-то снять. Я снимал открыто. Вот. Ай, короче. И эти люди, которые посливали, из-за которых столько людей село, они меня там в этом обвиняют. Ну, как бы интересно. Так, Сергей, добрый день. Извините за мою российскую мову. Я в школе изучал. Ладно, ладно. Да это мова, это вогуле не важно. Никогда не думайте. Я могу и по-русски разговаривать, но... Кстати, а почему этот на Свобода на русской мове вещает? Кнырович на русской мове вещает, Маланка на русской мове вещает, потому что типа там это популярней там. Я вогуле ніяких мовных проблем у меня нема. На якой мове вам зручно, на такой оказание. Так, слухайте, напишите мне, Иванов Дмитрий, в личку, окей? В личку напишите мне на телеграм-канале там где-нибудь или на ютубе, или на фейсбуке. У меня два есть на фейсбуке аккаунта. Гэта пытанне да нехта і падобных, якія збіралі данаты і рагаталі на стрымах, пакуль нас хапалі і калечылі. Ну, наконт нехты такое как бы пытанне для мяне, блин, меня не было просто, понимаете? Но вообще как бы то, что не было лідараў падчас пратэста, то, что люди сами по сабе там и были, ну, такое сабе, да. Да, и просто самое такое крыўднае, что как я вось бачу, то что вот этот вот дабрабыт наших лідараў і всей гэтай сістэмы, ён грунтуецца на пакутах людзей, якія выйшлі, хтосьці свядома, хтосьці несвядома, которые попали под молотки. Вот. Ну и, конечно, там и за счет каліноўцаў таксама, тому что их нельга отделять, ну, ни в коем разе. Просто что, видите, ведаеце, я не каліновец там, как бы, то я там рэдка іх узгадваю, но яны таксама. Тоже вось яны кажуць, вось палітвязні, каліноўцы, беларусы за мир, вось. И яшчэ я хотел сказать, если бы такой ответственность была со всех сторон избран, целая цепочка. Так, вас глядеть больше человек, чым глядзелі паседжанне. Ну, увогуле, вы ведаеце, я так натхнился, натхнился. Сергей, не кидайте гэтую справу. Добра, грошы, грошы. Хорошо, когда даремные. Не, даремные грошы ни к чему хорошему не приведут. Тут уже вопросы донорам, зачем они выделяют. Так вот, я уже говорил и повторюсь, что это самая такая обидная, страшная вещь, когда доноры, они в теме, им не надо правда, им надо, чтобы все как было, чтобы вот как есть. Они ж не могут гэтага не бачыць. Я ж і фільмы с английскими титрамі роблю, они не могут гэтага не бачыць. Отсылаю людям. Я ж писал в администрацию Трампа письмо. Все я им, ну, как бы, везде пишу. Так, так, сябры, так, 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 сябры, соседи, народ сила, да, народ сила. Так, привет, говорит, привет, привет. Так, сябры. Ну как кто-то. Я просто пройду. О, рада видеть Петрухина. Карина, я тоже вас. Я всех рад бачыць, і мне вельмі прыемна, што 165 чалавек — это вельмі шмат. Вельмі шмат для мяне. А вы прикиньте, там, я заўсёды уяўляю залу, знаете, я ж как бы артист там был, да, я когда выходил в зал, такие люди сидят, на тебя смотрят, ты такой вещаешь или играешь что-нибудь, это вообще как бы круто, а тут 165 человек — это большой зал. Мартынова, ну, Мартынова, да, вообще, конечно, она, ну, такая, такая смешная, она, как там через столы перелазит, она вот, блин, не. Ну, ведаеце, грошы ёсць, я уже казал вам, что им вообще пофиг, тому, что они выпускают любое лайно, этому Коле этот, Невзлин там, Петрухин с Невзлиным, этот с Невзлиным, ну ж, Коле, Коле пофиг, ему грошы платят, ему нормально. Он будет качать там типа за все что угодно. Тайна 15 тысяч, гэта амаль как тайна заходу Петрухина и Кабанова. 15 тысяч. Вы маеце пад увагай гэты грант, который Кабанову дали на канал? Ну, как бы я, как бы ему дали, они у его засталіся, гэтыя 15 тысяч. Я нічога нет, он мне яшчэ, мне ён яшчэ і кампутер прадаў свой. Так что, сябры, не маю дачынення до 15 тысячаў. Привет из Вильнюса, привет. А кого слухать, крымінальнікаў, якія выбары фальсіфікуюць? Так? Халуй, так, Палыч один раз провел стрим, ему накидали пытанне, он больше не проводит. Палыч вообще, вот я вам скажу, я не хочу там на него накидывать, вы не подумайте, но он, ты вот ему задаешь пытанне, да, а у мяне пытанні состоять из трех-четырех, так? Мне главное их задать, выказаться. А я разумею, что он будет не на все отказывать. А он такой начинает отвечать на те, которые ему зручна, но пачыная с того, что Петрухин змагаецца со своими, что Петрухин такі-сякі, а ты про Лукашенко когда будешь делать материалы? Ну, такой, короче. И он берет как бы глоткой. Конечно, я когда с ним там начал спорить на этом, там, ну, не очень такое было, потому что, ну, я тоже, но он глоткой берет такую нахрапом, знаете, ну, совсем не как нормальный политик. Вот как это. Вот. Слуханні в КС по Мельниковой тоже не были. Им вообще пофиг. То есть так зашквариться и. Фу, кто это КГБ с нами змагаецца? Так, вы не подскажете, за какую заслугу наградили? Виктор, меня не благодари. Ну, ладно, окей, Сергей. Не важно, что теряетесь. Не, слухайте, ребята, я все ж таки, мне 54 годы, я калі выступаю, я хочу выглядать, ну, больше-меньше нормально, не как тупой. Понимаете, а то сразу отписка, я же знаю, тут и так контента мало делаю. Чтоб яшчэ праз гэта отписывались от меня. Не, ребята. Так, помидоры, так. Это Тихановский переедет в США, как думаете? Жареным уже пахнет. Ну, я не ведаю, шчыра кажучы, пераедуць яны, не пераедуць. Пускай ко мне переезжают на вёсачку, я им тут покажу, где бульбашку можно посадить. Вот я отписался от Шапарова и Беспалова, каждый день несут одну хрень. Вы знаете, я вам скажу, конечно, вот это только потому, что вы написали, честно, что я бы вообще на месте нормальных людей. О, Оксид, Канада, привет, дзякуй за донат. Вот, я бы вообще бы отписался. Если вы хотите посмотреть, ну, например, там ту же «Нашу Ниву», просто можно без всякой этого, ну, а уж тем более там не делать активности. Тому что яны просто нагло врут, дурнуют людей, ну просто капец. Солодкі. Так, сябры, сябры, Виктор Лобачев. Не надо, пожалуйста. Халуёк. Я подумал, не халуёк, а там другое слово. Но все, папярэджваю вас, больше не трэба. Так. Палыч не нравится, что значит со своими. Так, ну что, дорогие сябры, ну, вельмі прыемна, 172 чалавека. Дзякуй вам вялікі за то, что вы были со мной. Вось, я вас заклікаю подписываться на мой канал, ой, на канал, на канал, на YouTube канал, распаўсюджваць, на телеграм-канал абавязкова, тому что я вам скажу, что я стараюся вельмі ствараць контент, но я кажу, что я здымаюсь зараз у фільмах, я, можа, хутка стану зоркай польскіх серыялаў, а что? Да? Я ж мову ведаю, а может, и не стану, конечно. Ну, я пожартаваў, конечно. Просто я кажу, что работаю. Уходишь на целый день, и калі контент. И за хату платить же надо, за хату платить надо. Потом это что, в Бедронку ж надо ходить. В Lidl надо ходить, а там же так не дают, вы же знаете. Ну, я работаю как бы. Вот, все, вялікі вам дзякуй. Как говорил, давно уже не видел, мой хороший знакомый Андрей Туповский. Обнял, поднял, покрутил, поставил. Пока. До свидания. Большое вам спасибо. Всего доброго. Спадзяюся, што у наступныя выходныя убачымся. Да пабачэння. Жыве Беларусь. Божа, храні Амерыку.